Сярод беларусаў Беластоку шмат навукоўцаў, у тым ліку вядомых гісторыкаў, дактароў і кандыдатаў навук. Яны маюць сваю арганізацыю, выдаюць уласны гістарычны зборнік, друкуюць манаграфіі і шматлікія артыкулы па гісторыі беларусаў не толькі ў Польшчы, ствараюць сінтэтычныя працы па гісторыі ўсёй Беларусі. Як жывуць і працуюць беларускія навукоўцы гуманітарыі ў Беластоку? Якое месца займае іх творчасць у беларускай гістарычнай навуцы? Які ўплыў іх дзейнасць мае на гістарычную бацькаўшчыну? Пра гэта наша праграма. Два найбольш значныя і галосныя беларускія гуманітарна-гістарычныя праекты ў Беластоку. Беларускае гістарычнае таварыства, да якога належаць беларускія гісторыкі з усёй Польшчы, і інтэрнэт-бібліятэка «Камунікат.орг». Апошняя збірае і перадае ва ўсеагульнае карыстанне любое творчае беларускае слова, не толькі гістарычнае, але мовазнаўчае і літаратурнае. Такой бібліятэкі няма і ў самой Беларусі. Пачаткі камунікату гэта 2000 год, калі я вырашыў у інтэрнэт перанесці бюлетэнь беларускай рэдакцыі Польскага радіё з Варшавы. Аказалася, што найбольш зацікавіла інтэрнаўтаў рубрыка «Гістарычнае падарожжа». Гістарычнае падарожжа, ў якім распавядалі мы пра гісторыю Беларусі, пра гісторыю беларусаў Падлашча, дзе выступалі, між іншым, сябры беларускага гістарычнага таварыства. Паколькі гэтая тэма найбольш цікавіла людзей, якія заходзілі на сайт гэтага бюлетэню, я вырашыў звярнуцца ў беларускае гістарычнае таварыства, ці можна было б пачаць публікаваць там беларускі гістарычны зборнік, беларускі зашыты гістарычны. Ані професар Яўген Міранович, ані професар Олег Латышонак не мелі нічога супраць. І фактычна з гэтага пачалася развівацца бібліятэка «Камунікат.орг». Дарэчы, «Камунікат» так і называўся бюлетэнь беларускай рэдакцыі Польскага радіо ў Варшаве. Пазней паставілі мы кніжкі «Беларускае гістарычнае таварыства», «Літаратурнага аб'яднання Белавежа», якое тут у Польшчы таксама дзейнічае. Я наладзіў кантакты з Беларускім інстытутам навукі і мастацтва ў Нью-Йорку, якіх кнігі таксама мы пачалі публікаваць. Пазней з згуртаваннем беларусаў свету «Бацькаўшчына», з беларускімі выдаўцамі. Усё гэта пачало разгортвацца. Пачатак быў такі, што гэта некалькі асобаў за кошт свайго свабоднага часу развівала гэты праект беларускую інтэрнэт-бібліятэку. І толькі што, калі мы ўжо сабралі амаль там 1000 публікацыяў, пабачылі, што мы не надта ўжо самі ведаем, што там ёсць, а чаго няма, і што нам яшчэ там патрэбна є дадаць, мы вырашылі зрабіць ўжо гэта больш прафесійна, пачалі шукаць нейкіх спонсараў, донараў, пачалі пісаць праекты. І натуральным было, што я звярнуўся таксама ў беларускае гістарычнае таварыства, ці яны, арганізацыя, якой я сябрам, дарэчы, тады таксама быў, не захацелі б, каб праект «Камунікат.орг», беларуская інтэрнэт-бібліятэка «Камунікат.орг», была менавіта праектам беларускага гістарычнага таварыства. Беларуская інтэрнэт-бібліятэка і «Камунікат.орг» карыстаюцца ўсе, каму цікава беларуская літаратура, беларуская перыёдыка, беларускі друк, рознага тыпу літаратура, якая гаворыць пра Беларусь, якая па-беларуску або гаворыць пра Беларусь на іншых мовах. Можна там знайсці і сучасную беларускую літаратуру, гэта дзякуючы супрацоўніцтву з рознымі беларускімі выдавецтвамі і беларускімі аўтарамі ў асноўным, з якімі мы маем пастаянны кантакт. Вельмі часта гэта яны менавіта прапануюць нам свае новыя кнігі, якія выйшлі друкам, і калі яны ўжо больш-менш разыдуцца, папяровае выданне, тады прапануюць нам, каб мы паставілі таксама на «Камунікат» іхнюю кнігу ў фармаце PDF. Вельмі часта цяпер перапрацоўваем таксама гэтыя тэксты да фармату EPUB для чыталак электронных кніжак. На гэты момант мы сабралі на сайце больш за 50 тысяч беларускіх публікацыяў. Апрача кніжак і перыёдыкі, гэта таксама відэа, аудіо,
fajli, pieradaczy, telepieradaczy, radiopieradaczy, tak samo telepieradaczy kanału Bilsat, jakie my pieraopublikowujemy u nas, wiadomoż, za zgodą telekanału Bilsat. I każdy, kto szuka nieczego związanego menowita z białoruską kulturą i literaturą, może zajść i u wygodnej systemie poszuku znajść to, co on potrzebuje. Самая сталая белорусская организация у Беластоку – Белорусское громадско-культурное товариство, якое дзейнічае от 1956 году. Так само мае свой удзел у навуковым жыцці. Але яе адметная рыса – кансерватыўнасць і афіцыяльнасць. Па гэтай прычыне БГКТ удзельнічае у сумесных імпрэзах з беларускімі ўладамі рэжыму Лукашэнкі. У апошнім часе, апошніх некалькі дзесяцігоддзяў, можна нават ужо сказаць 90-е гады, наколькі я памятаю, таксама публікуюцца навуковыя матэрыялы. Таварыства з'яўляецца суарганізатарам міжнароднай канферэнцыі «Шлях да ўзаемнасці». І як плён гэтых сустрэч публікуем навуковыя матэрыялы ў выглядзе зборніка, і яны таксама ідуць у свет да чытача, для тых, хто зацікаўлены вось праблематыкай, шырока кажучы, польска-беларускага памежжа. І культурным плане, гістарычным плане, мовазнаўчым, літаратуразнаўчым, ці такім грамадскім, там шырокая праблематыка гэтай канферэнцыі. Беларускае гістарычнае таварыства – найбольш значны праект беларуса ў Польшчы. Бо як яго дзейнасць арганізацыйна-навуковая ў форме канферэнцыі, так і друкаваная прадукцыя істотна ўплываюць на гістарычную навуку ў самой Беларусі. Апублікавацца ў беластоцкім беларускім гістарычным зборніку лічыць за гонар любы беларускі гісторык. Беларускае гістарычнае таварыства ўзнікла ў 1993. Да гэтай пары мы некалькі гадоў займаліся палітыкай. Гэта быў час трансфармацыі, камунізм ўжо адыходзіў, новае прыходзіла. Мы займаліся нават падпольнай антыкамуністычнай дзейнасцю. Хвары мы, паколькі мы, якія стварылі гэтае таварыства, займаліся вельмі многа палітыкай раней. Але нік нам занадта добра гэта не атрымоўвалася. І спадар Юры Туронак параіў мне, каб лепш мы заняліся гісторыяй, у чым больш надзейныя, праўдападобна, на той час яшчэ не былі прафесарамі. Ну і тады мы якось клікаў сяброў і вырашылі мы стварыць беларускае гістарычнае таварыства. І так з гэтай пары ўжо дзейнічаем. Паколькі мы ўсе былі вельмі маладымі, было толькі двух кандыдатаў навук сярод нас, браты Яўген і Антон Міранавічы. Антона зрабілі першым старшынём таварыства, ён быў адзін тэрмін, а пасля ўжо я цэлы час неадменны старшыня гэтага таварыства. Канкурэнцыя была, а цяпер мне прафесары кажуць, што перш за ўсё таму, што вельмі недаследаваная была тэма Беласточчына, гісторыя Беласточчыны. Ну, 30 гадоў таму пра гісторыю Беларусі мала хто ведаў толкам, паколькі, ну, нават тое, што на эміграцыі выходзіла, то вядома было штось новае, але ж таксама ніхто не скажа, што гэта было цяпер, як я ўжо прафесіянал, не скажу, што гэта была нейкая вялікая гістарычная праца. А ўжо калі ідзе пра нашае Падлашча, пра Беласточчыну, то абсалютна то адзінкі толькі над гэтым працавалі, паасобныя артыкулы. І таму мы у першую чаргу неяк канцэнтраваліся, засяродзіліся на гісторыі нашай, тутэйшай. Якраз маладыя гісторыкі, яшчэ студэнты, многа напрацавалі магістарскіх працаў. І менавіта першы нумар нашага беларускага гістарычнага зборніка, які мае польскіх загаловак беларускія зашыты гістарычныя, быў фактычна створаны на аснове гэтага, што маладыя гісторыкі, якія толькі пачыналі, можна сказаць, што яны стварылі. І першыя гады фактычна то было наша асноўнае і выдаваць беларускі гістарычны зборнік, і выдаваць кніжкі.
Ale pokolki byli maladeja i mieli mnogo energii. Wielmi szmat zajmali się popularyzacją historii. Może z pierwsza jeszcze z nowukowej dziejności. No, przynajmniej raz u gota organizowali konferencję. I tak samo starali się, jak tej materiały z tej konferencji tyczyli się akalinie historii Białostoczyny, to zachodniej Białorusi. No, ale tak samo i prawie likaje Kniastwa Litowskie, jako je tak samo nam tutaj bliskaje. Ale oprócz naukowych konferencji, my organizowali konferencje dla nastawników i pierwsze za wsio pracowali z młodzieżą. My organizowali letniki i zimniki, znaczy lagiery dla młodzieży, pierwsze za wsio liceistów i studentów. To były historyczne, etnograficzne takie wandrowne lagiery, gdzie my chodzili, jeździli na rowerach i zbierali pieśni, rozkazy, wszystko to zapisywali i pośle publikowali. Właśnie tak, że zwracać się o uznanie państwowości białoruskiej. Od czasu, kiedy my patrzyli, u nas teraz 8 profesorów. To wielka zmiana. No i stolki sama kandydata u nawuk. To niewielkie towarzystwo, ale my jak raz pra kolkaść siabrą nie dbajem. To u nas trzeba mieć rekomendację, kap od dwóch siabrów, kap przyjęli u naszej towarzystwa i przyjmajem ludzie, jakie już to niebądź unieśli u naszą historię. Nie szukają masa wasi, kali, my wychodzimy do ludzi, ale jak profesjonali. Już niedługo nam będzie 30 godów, jeszcze 2 gady. Za ten czas my wydali 53 numery Białoruskiego Historycznego Zbornika. Rychtujemy do wychodu 54, opublikowali 48 kniżak i dwie jeszcze rychtujące do druku. Przy czym to tylko jak nasze wydawiectwa Białoruskiego Historycznego Towarzystwa. Nasze siabry wydali niekilka razy bolej kniżak i nie liczę, czy już socien artykułów, jakich opublikowali w samych wiadomych czasopisach historycznych. Tak, że prosili naszego towarzystwa nie tylko to, co my zrobili jak towarzystwa, ale co nasze siabry zrobili na ogół w Polsce i w świecie i czym jany wiadomie. Zorganizowaliśmy tych lagierów 20 dla młodzieży. No, już konferencja tak sama, podobną kolkaść. Do tego jeszcze koncerty i tym podobne. Tak, że no, mają czym pochwalić się. Białostok сьогодні для Білорусі – тое, чого так не хапало білорусам у 19 стагодзі. Національная пляцовка за межами абсалютыскай ці аўтарытарнай дзяржавы, гэтак званы культурны п'ємонт. Беларускія гісторыкі з Белостоку не мусяць аглядвацца на цэнзуру лукашэнкавых уладаў. Яны пішуць не толькі гісторыю беларусаў Польшчы, але і ўсёй Беларусі. Інтэрнэт-бібліятэка «Камунікат» – найвялікшы віртуальны збор беларускага друкаванага слова. На навуковыя канферэнцыі ў Беласток збіраюцца гісторыкі з усіх беларускіх рэгіёнаў. Сюды кіруюцца новыя беларускія эмігранты, вымушаныя пакінуць радзіму з-за пераследу. Беларускія гісторыкі ў Беластоку не проста чакаюць вольную Беларусь, яны яе набліжаюць.